Прывітанне, мяне зовут Юрый, я прадзюсар і сцэнарыст. Я лічу, што казкі прыносяць у наша жыццё цуд, якога так не хапае, а таксама крышачку чамусьці павучаюць. Таму сёння у праекце 100 казак я прачытаю вам караценькую гісторыю не сілай, а розумам. Чытаю. Адзін чалавек пайшоў у лес дровы секчы. Насек дроў сеў на пень адпачыць. Прыходзіць мядзведзь. «Гэй, чалавеча, давай будзем барукацца». Паглядзеў чалавек на мядзведзя, дужы калмач, дзе з ім барукацца. Сцісне лапамі і дух вон. Кажа чалавек, што мне з табой барукацца? Давай спярша паглядзім, ці маеш ты сілу. А як глядзець будзем, пытаецца мядзведзь. Узяў чалавек сякеру, расчапіў пень зверху, убіў расколену клін і кажа: «Калі раздзярэш гэты пень лапаю, значыцца, маеш сілу. Тады я з табой буду барукацца». Ну, мядзведь, не падумаўшы, тыц лапу ў расколену, а чалавек тым часам трах абухом па кліне, то і выскачыў. Тут пень сціснуў мядзведзеву лапу, як абцугамі. Раве мядзведь, танцуе на 3 лапах, але ні расчапіць пень, ні вырвацца з яго не можа. Ну што, кажа чалавек, будзеш барукацца са мною? Не, енчыць мядзведь, не буду. Вось бачыш, сказаў чалавек, не толькі сілаю барукацца можна, а і розумам. Убіў ён клін назад у пень, мядзведь вырваў лапу, ды ходу гушчар без аглядкі. З таго часу ён баіцца сустракацца з чалавекам. Дзякуй за ўвагу, чытайце казкі і напаўняйце сваё жыццё дабрынёй.